Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы мае назву «Адчыненыя дзверы». Мяне вельмі натхняе думка Яна з кнігі «Адкрыццё», што наш Господ Ісус Христос ходзіць сярод цэркваў і трымае ў сваіх руках пастараў. Важная думка. Мы ўсе ў надзейных руках і пад яго кантролем. Кожны хрысціянін хоча быць пладаносным дрэвам у Божым садзе. Гады жыцця пралятаюць хутка. Як не марнаваць час? Як максімальна эфектыўна скарыстаць свае таленты і магчымасці? Гэта пытанне, якое стаіць перад намі на пачатку кожнага новага года. 2025 не выключэнне. Хачу прачытаць адзін верш з паслання 7 цэрквам. Адзін пастар назваў гэты тэкст вершам года. Кніга «Адкрыццё», 3 раздзел. Ісус звяртаецца да пастара Філадэльфійскай царквы. «Вось я адкрыў перад табой дзверы». Хто з нас не стаяў перад зачыненымі дзвярыма? Неяк я прыехаў да сваякоў. Дамовіліся сустрэцца. Тэлефануе, а мне ніхто не адкрывае. Апынулася, пад'езд і нумар кватэры дакладныя, а дом не. Аднойчы мы з сям'ёй паехалі ў падарожжа. Іншы горад, іншая краіна. Замовілі начлег. Прыехалі, а калітка зачыненая. Зачыненыя дзверы могуць выглядаць і інакш. Пастар з Віцебскай вобласці распавядаў, што неяк вырашыў пазнаёміцца з суседзямі. Купілі жонкай торт, суседзі падзякавалі, узялі салодкае і зачынілі дзверы. Сёння ў нас ёсць небяспека скардзіцца. Цяжка служыць. Народ каменны. Рэсурсаў няма. Ці мала. Сілы няма. Браты і сёстры ставяць палкі ў колы. Дарма я тут, у гэтай царкве, у гэтым месцы. Пайду і з'еду. Нам патрэбна падбадзёрванне Пісання. Нам патрэбны голас Божы. У кнігі Дзеяў мы чытаем: Господ жа сказаў Паўлу у відзежы ўначы: «Не бойся, але гавары, не маўчы, бо я з табою. І ніхто не ўчыніць табе зло, бо шмат майго народу ў гэтым горадзе». І жыў год і 6 месяцаў, навучаючы ў іх слова Божага. Пра які горад ідзе гаворка? Карынф. Ці баяўся Павел? Ці сумняваўся ён? Ці стаміўся ён ад супрацьстаяння юдэяў? Найхутчэй за ўсё так. Ён быў жывым чалавекам, адзін супраць шмат каго. А апостал застаўся ў горадзе, 18 месяцаў служыў Богу і людзям. Трэба адзначыць, што ў часы Паўла Карынф называлі горадам граху. Багаты горад паўднёвай Грэцыі, 2 гавані, скрыжаванне марскіх гандлёвых шляхоў міжземнамор'я. Месца прыцягнення маракоў, салдатаў, купцоў і службоўцаў з усёй Рымскай імперыі. Шматкультурны горад шырокай сексуальнай свабодай. У горадзе квітнела п'янства. Археолагі знайшлі будынак, у якім мясцілася 33 таверны. Жыць як карынфянін значыць кіравацца простай філасофіяй. Усё праходзіць. Ці складана было Паўлу заставацца там і навучаць людзей? Так. А калі б ён не застаўся? Не ўбачыў бы плёну Божай ласкі. Шмат людзей паверылі ў Хрыста. Можа, і вы стаміліся, сумняецеся і баіцеся. Аднак унутрана разумееце, што вам трэба заставацца ў вашым Карынфе і працягваць служыць Богу і людзям. Павел пачуў голас Божы. У мяне шмат людзей у гэтым горадзе. Як пераканацца? Рабіць тое, што Бог даручае. Летась я праводзіў у Брэсце семінар «Евангелія і культура». Пасля яго падышла дзяўчына з іншай вобласці са словамі: «Вам добра, вы жывяце ў горадзе з такой багатай гісторыяй. А як у нас прасоўваць хрысціянскія каштоўнасці?» Хачу сказаць усім тое, што сказаў ёй. Рухаецца тое, што мы рухаем дзеля Хрыста і Евангелля. Вось
«Я адкрыў перад табою дзверы». Мяне натхняе гэты тэкст Святога Пісьма. Заўсёды ёсць адчыненыя дзверы. Ёсць адчыненыя дзверы Господам. Ёсць адчыненыя дзверы Господам перад табой. Нядаўна ў нашай сям'і ў гасцях была сястра з царквы. 8 месяцаў назад яна прыняла хрышчэнне. Цешыць яе хрысціянства, а таксама любоў да царквы і людзей. Я даведаўся, што яна склала must-have спіс з 32 пунктаў на гэты год. Я папрасіў, каб яна пералічыла галоўнае. А потым дзяўчынка спытала мяне, а якія ў вас планы? Я стаў пералічваць. Гэта былі планы, звязаныя з сям'ёй, царквой, працай, грамадскімі ініцыятывамі. Я распавядаў і думаў, на ўсё гэта патрэбна не толькі стараннасць, але і крокі веры. Цікава, ці прыадчыніць Бог для маіх планаў іх. Нешта Господ ужо скарэктаваў. Але словы з адкрыцця рэхам працягваюць гучаць у маім сэрцы. Вось, я адкрыў перад табою дзверы. Як убачыць дадзеныя звыш магчымасці? У 2002 годзе мы з жонкай прынялі рашэнне вучыцца. Запланавалі пераезд у іншы горад і краіну. Змена звыклага ладу жыцця. Я не ведаў, што мне рабіць. Былі сумневы, трэба было звольніцца з працы, пакінуць царкву і служэнне. Наперадзе фінансавая невядомасць. Памятаю той дзень, калі стаяў на каленах і маліўся. І ў час малітвы мне на ўспамін прыйшоў адзін верш з ліста да філіпцаў. «Бог ёсць той, які дзейнічае ў вас паводле упадабання свайго, каб вы і хацелі, і дзейнічалі». Я супакоіўся, паехаў, не пашкадаваў. Сёння я хачу сказаць, што адчыненыя дзверы Господам – гэта нашы смелыя жаданні і дзеянні дзеля Яго славы. Якія жаданні на гэты год сёння ў вашым сэрцы? На што вы згадзіцеся ў 2025 дзеля Яго Евангелля? На памяць прыходзіць адна старазапаветная кніга Нееміі, 2 раздзел. Там напісана, што дабрадзейная рука Господа была з гэтым чалавекам. З чаго ўсё пачалося? З жадання адбудаваць Іерусалім і пэўных крокаў да гэтага. Малітоўныя жаданні і адважныя ўчынкі сталі адчыненымі дзвярыма. Прыгадайце мінулы год, падумайце пра бягучы. Няхай сённяшні верш будзе вам у падбадзёрванне. «Вось, я адчыніў перад табою дзверы», кажа Господ Ісус Христос. Ці тузанём мы за ручку? Пераступім парог, адважымся зрабіць новае дзеля Хрыста і Евангеля. Канешне, усё залежыць ад нас, але давайце будзем памятаць пра адказнасць. Заўсёды ёсць адчыненыя дзверы. Яны адчыненыя Господам перад табой. Давайте помолимся. Божа, Ты валадарыш, і Ты дзейнічаеш. Ты адкрываеш дзверы перад намі, іх ніхто не можа зачыніць. Дай увайсці ў іх у гэтым 2025 годзе. Дай заставацца ў сваім Карынфе і служыць людзям. Дапамажы хацець дзейнічаць дзеля Цябе і Евангеля. Амін. Господь, открой милости небеса, излей на нас очищающий дождь, омой Твоей полно исцеления. Услышь молитву, Бог, ответь скорее. Господь, открой милости небеса, излей на нас очищающий дождь, омой Твоей полно исцеления. Услышь молитву, Бог, ответь скорей. Доброта Твоя ведет нас к покаянию. Мы с Тобою, Бог, желаем быть
красота твоя приводит нас в молчание, любовь. Твоя любовь лучше, чем жизнь. Изливаешь на нас свою милость, обращаешь сердца опять к себе. Прими хвалу, Бог, и поклонение. Приблизь к себе, Господь, и встреть нас здесь. Доброта Твоя ведет нас по покаянию. Мы с Тобою, Бог, желаем быть. Красота Твоя приводит нас в молчание, любовь. Доброта Твоя ведет нас по покаянию. Мы с Тобою, Бог, желаем быть. Красота Твоя приводит нас в молчание, любовь. Твоя любовь лучше, чем жизнь. Господь, открой милости небеса, излей на нас очищающий дождь. Омой Твоей волной исцеления. Услышь молитву, Бог, ответь скорей. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.